У межах мінскай міжнароднай кніжнай выставы кірмашу прайшла творчая сустрэча з Анатоліем Забалоцкім. Ён прадставіў кнігу «Шукшын у кадры і за кадрам» успаміны пра сумесную працу над фільмамі народнага рэжысёра. А на пачатку сваёй кар'еры ён 10 год адпрацаваў на студыі «Беларусьфільм», дзе зняў карціны «Апошні хлеб», «Праз могілкі» і «Альпійская балада». Вообще мне повезло на Беларуси за встречу с хорошими столичными писателями. Василий Быков, Ян Кабрыль, Петро Глебко, Аркадий Кулешов, Максим Лужанин. Со всеми с ними разговаривать было значительно интереснее, чем с редакторами студии. Давялося Анатолію Забалоцкаму папрацаваць разам з Уладзімірам Караткевічам. Па ўспамінах аднойчы яны пачулі па радыё Канады пра конкурс на караткаметражны фільм даўжынёй у хвіліну. Аўтар такога сцэнарыя мог атрымаць $1 мільён. Володя сидел молча, а потом наговорил такие стихи, которые мне запомнились навсегда. «Ледоход, ледоход, побежал к реке народ. И плывут по речке льдинки, четвертинки, половинки, битые и целые, пустые и полные, а на самой большей льдинке литр стоял посерединке». Это в самом деле, оглянитесь, ведь это монтаж одноминутный. На мінскай міжнароднай кніжнай выстаўцы кірмашы Анатоль Забалоцкі атрымаў у падарунак 18-й том зборніка твораў Уладзіміра Караткевіча, а таксама правёў творчы кінавечар на студыі «Беларусьфільм».